гарадок Ханчыцы Свіслацкага раёна. Людміла Васильевна Жук спяшаецца да свайго працоўнага месца. Яна кладаўшчык у сельгаспрадпрыемстве Ханчыцы-Нёман. Галоўны накірунак у яе працы – гэта прыём і выдача гаруча-змазачных матэрыялаў. Людмила Васильевна кантралюе колькасць выдадзенага паліва, вядзе падлік ГЗМ і запраўляе сельгасгаспадарчую тэхніку. Родилась недалеко, в этом же районе, в Свислочском районе, в деревне Михалки. Родители переехали сюда в 1978 году, мне было 15 лет, и поэтому вот здесь мы поселились, жили. И я закончила сначала Минское швейное училище, а с 80 по 84 Витебский индустриально-педагогический техникум. Была мастер производственного обучения, и так как в то время было распределение по Союзу, тогда было еще границ не было, и меня направили на Украину, город Кировоград. Я не знала, что он еще есть такой на свете, ну, попала туда поехать. Там отработала, вышла замуж, и поэтому 20 лет прожила там. Потом вернулась опять на родину в 2007 году. У сельгаспрадпрыемства Ханчыцы-Нёман Людмила Васильевна Жук уладкавалася 10 гадоў таму. Так тут і засталася. Працоўны дзень Людмилы Васильевны пачынаецца а 8 гадзіны раніцы. У гэты ж час на тэрыторыю заправачнай базы пачынаюць прыязджаць і сельскагаспадарчыя машыны. Кожны вадзіцель прыходзіць у кабінет да Людмилы Васильевны, каб падпісаць накладныя лісты ці лімітна-заборныя карты на выдачу паліва альбо іншых гаруча-змазачных матэрыялаў. Зараз у чарзе на запраўку ўжо знаходзіцца некалькі адзінак тэхнікі, таму працаваць трэба хутка і уважліва. Я помню, прошлым летом ты мимо проходил, зачем теперь заметил, со мной заговорил, а нынче до рассвета хмелею без вина, и я на все на это сказать тебе должна. Я деревенская, ты не смотри вокруг, ты погляди сюда, и спеть смогу, и сплясать смогу, а полюблю кого так навсегда. Агульная колькасць паліва на запраўцы 10 тысяч тонн. Улетку гэты аб'ём расходуецца амаль што за адзін дзень. Аднак у час міжсезоння сярэдняя колькасць выдачы гаручага 600-800 тоннаў за працоўную змену. Колькасць абслугоўваемай тэхнікі каля 20-30 сельскагаспадарчых машын. Кожную з якіх Людмила Васильевна Жук фіксіруе ў журнале, пасля чаго выдае неабходны матэрыял. Падчас працы Валянціна Васильевна абмяркоўвае пытанні па папаўненню паліва і прыёму іншых гаруча-змазачных матэрыялаў на заправачным пункце. Людмила Васильевна, сегодня Кудович приезжал заправляться? Да. Сколько заливал? 200 литров. После обеда приедет еще кормораздатчик Галась Петр Романович. Приедет, надо тоже его заправить будет.
Сколько? 150? 150 у нас, дайте. Хорошо. Что у нас по остаткам масла? Ну, литров 500 еще есть. Я думаю, до конца месяца будет достаточно. К концу месяца еще привезут 10 В40 и МГИ. Ну, в этом месяце Да, должно хватить. и еще надо заказать масло для двухтактных. У нас заканчивается. А, конечно, да. Конечно, закажем еще. Калі працоўная тэхніка абслужана, а ўсе дакументы уладкаваныя, Людміла Васильевна Жук знаходзіць хвілінку для творчасці. У вольны час яна спявае, а яшчэ малюе. Зеленая вишня с-под кореня вышла. Не дай мяне, мама, где я непривычна. Як выйду на гору, ды гляну додому, вари, мама, вечеру і на мою долю. Спявае, як і малюе, Людміла Васильевна Жук з дзяцінства. Заўжды удзельнічала ў школьных мерапрыемствах і канцэртах, а потым і падчас вучобы ў вучылішчы таксама выступала. В семье 3 сестры, и все 3 мы поем. Я без сцены себя вообще вот просто не вижу. В любом случае, только если где-то какая-то музыка, обязательно я там должна быть обязательно рядом. Зараз Людміла Васильевна Жук таксама спявае і заўжды удзельнічае ва ўсіх канцэртах сельгаспрадпрыемства «Ханчыцы-Нёман». Таму некалькі разоў на тыдзень наведваецца ў мясцовы ханчыцкі клуб-бібліятэку для рэпетыцый. Нават і цяпер, калі працоўны дзень скончаны, яна ідзе спяваць. Встретила парня я, а я девка упрямая. Посмотрел он мне в глазоньки, все рассказывал сказоньки. Я ему не поверила, но случайно вновь встретила. Посмотрел он в глаза мои, ой, пропала я, девоньки. Без вины виноватая, полюбила женатого, а любовь она сладкая, без вины виноватая, без вины виноватая, полюбила женатого, а любовь она сладкая, без вины виноватая. Гадзін раніцы, вёска Раманаўцы Свіслацкага раёна. Валянціна Івановна Янковская пачынае свой працоўны дзень. Яна жывёлавод на ферме у сельгаспрадпрыемстве ВМК Агра. Галоўная адметнасць фермы Раманаўцы – гэта яе месца знаходжання. Амаль што ў лесе і адкрыты тып будовы кароўніка. Такі падыход мае вялікае значэнне ў гадоўлі буйна-рагатых жывёл, бо дазваляе больш свабодны выгул. І галоўнае – на свежым паветры. Асноўны абавязак Валянціны Івановны – гэта кантраляваць адчуванне пагалоўя і яго умовы ўтрымання. Таму кожны дзень яна пачынае з агульнага агляду статка. Как быстро дни летят, мы это понимаем. Они даны, чтоб чередой идти. Листки календаря небрежно отрываем, чтобы быстрее другой приобрести.
Не думая о годах, о вчерашнем, нам интересно быть сегодня здесь. Ни приключений, ни порыва страсти уже не сосчитать, не перечесть. У сельгазпрадпрыемстве ВМК «Агра» Валентина Івановна Янковская працуе каля 10 гадоў. Апошнія 3 на ферме «Романовцы», дзе гадуюцца маладзенькія бычкі. Зараз тут знаходзіцца каля 500 галоў. Кожны ранак Валентина Івановна Янковская аглядае жывёл і правярае іх здароўе. Яна ведае амаль што кожнага бычка. Таму, калі заўважае, што хтосьці са статку выглядае хворым ці слабым, то тэрмінова звязваецца з ветэрынарам і перадае інфармацыю. Таксама Валентина Івановна Янковская адказвае за падрыхтоўку корму. Кантралюе яго якасць, правярае збалансаванасць, сочыць за дабаўкамі. Адным з галоўных кампанентаў кармавой мешаніны з'яўляецца соль. Гэты мінеральны элемент адказвае за падтрымку водна-шчолачнага балансу крыві, паляпшае ўсваенне ежы, нейтралізуе кіслоты і спрыяе больш лепшаму апетыту жывёлаў, што добра сказваецца на прыбаўцы вагі. Падчас працоўнага дню аглядаць жывёлу трэба некалькі разоў. Калі патрабуецца дадаць саломы ці падсунуць кармавыя загатоўкі да статка, Валентина Івановна спраўляецца сваімі сіламі. Родилась я в Свислочи практически, замуж вышла в 85 году и так оказалась в Доброволе. Работала я не сразу на ферме, работала я, и когда-то у нас была больница добровольская, я там работала, поваром работала, ну и шла в декреты, потом сменяла работу, конечно. И вот уже дети были, у меня 6 детей, а потом я ушла, и да, я пошла сразу на добровольскую ферму, у нас был комплекс, строился. Я работала начальником участка, не начальником участка, бригадиром полеводческой бригады. Калі асноўны статак дагледжаны, Валентина Івановна Янковская накіроўваецца праверыць, як адчуваюць сябе новыя бычкі, тыя, што нядаўна былі прывезены на ферму. Падчас адаптацыі яны знаходзяцца ў асобнай зале. Валентина Івановна таксама кантралюе іх стан і ўмовы ўтрымання. Калі ўсе справы скончаныя, яна накіроўваецца ў дабравольскі сельскі філіял клуба. Там яе ўжо чакаюць на рэпетыцыю. Больш за 28 гадоў Валентина Івановна спявае ў фальклорным ансамблі «Медуніца». Спявае Валентина Івановна Янковская і як сольны выканаўца. Любоў да музыкі ў яе з дзяцінства, а дакладней ад бацькоў, якія таксама спявалі. Аднак музычнай адукацыі Валентина Івановна не мае, але ўсё жыццё звязана з самадзейнасцю і песняй.
кудрявый, да клен зеленый лист резной, я смущенный и влюбленный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый резной. За 70 кілометрів від агрогородка Доброволя знаходиться агрогородок Індура Гродзенського району, де живе і працює Станіслав Францевич Малявіцький. У сельгазгаспадарцы Деншчыкова ён загадчык зерневым складам. Свой працоўны дзень Станіслав Францевич пачынае ў 8 гадзін раніцы. Зараз яго галоўны абавязак выдаваць збожжа на корм. Калі прыязджае грузавая тэхніка, Станіслав Францевич спачатку правярае накладныя лісты, узважвае машыну, пасля чаго дае дазвол на загрузку. Игорь, заезжаешь на тару и 5 рейсов ячменя на комбикорм. Родился я у агрогородке, именно и роддом был агрогородок Индура. Тогда была деревня. Деревня Индура в 1974 году. Индурскую среднюю школу закончил 11 классов. Потом 8,5 месяца 225-е кулинарно-торговое училище повар. И сразу вернулся сюда, в Индуру, у СПК имени Индура. Не, СПК Индура, но не имени Индура. И работал здесь рабочим зерноскладом. И уже 20 лет здесь у Индуры кладушечку. Зерневы склад у агрогородку Індура мае як элеватарныя, так і падлогавыя зернясховішча агульнай колькасцю каля 200 тонн. Выдача збожжа на корм адбываецца з бункерных ёмістасцяў, у кожнай з якіх знаходзіцца асаблівае зерне. Гэта і кукуруза, і ячмень, і трыцікаля. Спачатку грузавы аўтамабіль пад'язджае да бункера, пасля чаго Станіслав Францевич Малявіцкі адчыняе спецыяльны канвеер, які забяспечвае працэс падачы неабходнага зерня па жолабах. Для гэтага ён запускае ў працу транспартыровачнае абсталяванне. Аўтаматыка дазваляе кантраляваць амаль што ўсе этапы, таму і выдача праходзіць хутка і без перашкод. Калі выдача зерня з бункера скончаная, надыходзіць наступны этап – падрыхтоўка кармавой мешаніны. Для гэтага зерне транспарціруецца ў спецыяльны цэх. Узнаем заявку, сколько какого зерна надо на комбикормовом цехе, и мы тогда начинаем откачку. На день у комбикорма уходит 100-120 тонн. И нам под заявку примерно, это меньше зерна уходит, это их идет со шротами, и все комбикорм. У нас где бывает 80-70 тонн, 100, это если их большой размол. Калі кармавая мешаніна адгружана і надыходзіць перапынак у выдачы зерня, Станіслав Францевич Малявіцкі накіроўваецца ў падлогавыя зернясховішчы. Большую частку якіх займае насенне. Асноўныя культуры – рапс, люпін, ячмень, гарох і маслінавыя расліны. Станіслав Францевич правярае умовы сховішча. Гэта і тэмпература, і вільготнасць. А яшчэ кантралюе знешні выгляд зерня, бо ведае, наколькі важна своечасовае рэагаванне.
пры сапсаванні ці заражэнні шкоднікамі. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. А калі ўсе справы скончаныя, ён накіроўваецца ў індурскі цэнтр культуры. Больш за 30 гадоў Станіслаў Францавіч займаецца самадзейнасцю. Зараз ён спяшаецца на рэпетыцыю народнага ансамбля песні «Забава». Ночка не видна, ох, не выходит ко мне, милый, другий вечер я одна. Музычнай адукацыі Станіслаў Францавіч не мае, аднак ад прыроды мае гучны і моцны голас. Он один из первых наших участников нашего коллектива. Это очень веселый, талантливый человек. Вы знаете, он может любого развеселить. Это сильный такой бас, который, ну, в то же время, если нужно где-то высоту взять, он тоже со всеми ее берет нормально так. То есть его слышно везде, всегда.